Добра. Тут пайшло, як заўсёды, пары хвіліначак для таго, каб я тут хуценька все наладзіў. Так што, калі вы глядзіце зараз гэты запіс у YouTube, я думаю, што можаце на пару хвілін наперад ужо адразу прагарнуць. Так, дайте мне еще литерально хвилиночку. Так, ну, падаецца, ўсё зрабіў. Ну што, усім здароў. Добрый вечар усім, хто глядзіць. Вітаю усіх на Твічы, вітаю усіх на YouTube. Сёння мы будзем нечакана, даволі нечакана гуляць у Call of Cthulhu, ці па-нашанскаму лепш тэлефануйце Ктулху. Ну, ці покліч Ктулху, калі бліжэй да арыгінала. Чаму Call of Cthulhu? Таму што я вельмі доўга зараз, у прынцыпе, выбіраю, што гуляць, таму што я не ведаю, што мне гуляць. Нешта трэба гуляць падагляды, нешта трэба стрымы. Добра, калі гэта можна аб'яднаць і падагляды, і падстрымы. Вось. Але мне учора звонок ад Ктулху. Ці да Ктулху. Так, Клемс, таксама вітаем цябе ў нашай суполцы. І учора, літаральна, падаецца, учора мне добры чалавек напісаў параду, што ён прайшоў гэту гульню 2018 года, і нібыта яна нават неблагая. Не скажу, што яна супердарагая, украінскі стым 400 грыўняў, нашынскія недзе 32 рублі абышлася. Спадзяюся, гэты ўнёсак будзе добрым і не змарнаваў я гэтыя грошы. Што я хацеў зрабіць? Па-першае, уключыць гульню і зрабіць цішэй. Мне чамусьці падаецца, што занадта гучна. Агульную гучнасць трэба ніжэй проста зрабіць. І ж вы там нічога не чуеце ў сябе. Дарэчы, Йокамас, здароў. Я ведаю, што, ну, я цябе так, да, называю, ты, падаецца ж, не крыўдуеш. На гэта. Захаваць. Ну што, давайте будем спрабаваць, толькі прыбяру вось гэту сваю хуткую. Паглядзім, што за яна. Віктор Сергеевич, YouTube. Добрый вечар. Нагадываю, трансляцыя ідзе і ў Twitch, і ў YouTube адначасова. Каму як зручна, завітвайце. Ну што, давайте глядзець. Падаецца, графоній я па наладах паставіў усё а-ля улю. Але ж, ну, будем спадзявацца, што графоній тут усё ж такі ёсць хоць нейкія. Жопсік, здароў.
Так, ну что, глядим, давайте. Это, значит, у нас детективное агентство Пирса Бостон. Мы будем, типу, гэты самы агент, які поедзе некуды, ну я ж, калі гэта Ктулху, то гэта ж пэўна, што там Паўднёвая Амерыка, можа, якая, ці не? Ці это ўвогуле ў Паўночнай Амерыкі ўсё адбываецца? Я, калі шчыра, не этой самы, не аматар Лавкрафта, не магу нічога сказаць вам. Хаця, конечно, зразумела, з лорам больш-менш знаёмы, ну, таму што часта і шмат дзе ён узнікае, што тут, пэўна, будзе шмат што чытаць. Не ведаю, як мы будзем правильно з вами рабіць, ці мне чытаць усё, перакладаць гэта вельмі марнуе энергію. Перакладаць, асабліва калі будуць вялікія тэксты. Давайте я, можа быць, буду спрабаваць неяк для сябе чытаць і агульна. Ну што, гэта ў нас Эдвард Пірс, галоўны герой, ветэран Першай сусветнай вайны. Ён намагаецца заглушыць свае ўспаміны алкаголем і снатворным. Ён зрабіўся прыватным дэтэктывам, але ніяк не можа знайсці справу, якая можа вывесці яго з апатыі. Пірс павінен як мага хутчэй знайсці новага кліента, інакш ён рызыкуе згубіць сваю ліцэнзію. Класічная... Не, я не пра Бостон, я ведаю, што Бостон у США, я пра... справы кніг Лавкрафта. Яны мне чамусьці ўвесь час падаецца, што гэта недзе ў паўночнай, паўднёвай Амерыцы все там адбывалася. Маўрык, здароў. Так, толково такі нармальны хлопец. Гэта новадзел, не Dark Corners of the Earth. Гэта 18-го года гульня, калі што. Все, тэкст чытаем. Ух. Ой-ой-ой. Некая пила. Так, можно тут... Нельзя пропустить. Денчик пишет, что тупить YouTube. Хаця ў YouTube тут людзі пішуць, падаецца, ўсё там працуе. Так, гульня захавана. Гэта калі што тыпу адвенчура, дайце я праверу, што там YouTube. Людзі, ну YouTube, падаецца, працуе. Дэнчык, нешта, можа, у цябе там ужо ў Магілёве вас інтэрнэт уже адпілавалі. Ці ты з завода сышоў, яны вырашылі, што ўсё, хопіць табе інтэрнэту. Так, пишут, что все ж таки в Ютубе все ок. Я думаю, это у меня уже собаки тут брешутся одна на одну, а это у меня в наушниках. Так, что? Ну что, погнали. Давайте глядеть. Слушайте, ну довольно резко. Треба крыху зменшить чулливость. Так, еще. Она и так нібыта вельмі мало. Давайте поспробуем. А что тут робить можно? Мне падаецца, гэта пачатак, мы ж тыпу аднекуль збягаем, і як я разумею, гэта не галоўны герой, і хутчэй за ўсё нас заб'юць. А яшчэ скажыце мне, калі ласка, што па гучнасці гульні, таму што ў мяне ў навушніках яна вельмі гучная. Так, кантроль. Что-нибудь можно взять? Это можно скрыстаться. Так, мне падаецца, ці Рудзі зноў не захаваў змену на ладах, калі выходзіў. Не можа такога быць. Так, не можа, не захаваў. О. Таму што я націснуў, а трэба на клавіатуру націснуць. О, вось так. То бок, калі выходзіш і націскаеш захаваць змены, яно не захоўвае змены. Все, разабраўся. Зарабім у сябе трошки паменш, вельмі прыгожа, ад гульні адцягваеш. Не выдумляй. Вот табе трэба, што ты там у гэтым куце можаш убачыць у правым. А так будеш на мяне глядзець. Вы не зможете... Ага, мне трэба асвяціць нейкі прадметы перад тым, як імі скарыстацца. То бок, мне трэба той самы ліхтар узяць для пачатку.
У меня проблема, что калі хто бачыў, у мяне ж там клавіатура такая дзіўнаватая, да? Ну не дзіўнаватая, ну типа просто яна як бы такая цікавая. І у яе Ctrl, вось карацей, вось тут Ctrl, а гэта function. Навошта тут я ўвогуле не ведаю, навошта кнопка function, ну это хрен з ёй. А гэта Ctrl. Ctrl звычайна заўсёды тут, з самага краю. І у мяне часта, вельмі часта, заўсёды у гульнях цэлая праблема, што калі нешта на Ctrl, я ўвесь час на функцію націскаю. І да гэтага вельмі складана прызвычаецца. Так, чакай, а дзе я? Што яшчэ раз? Это... всё. Так, это мы отсюда пришли, правильно? Чему вы это самое блытаете? Так, это... И тут мы были. Почакай. Я нечто заблытался от самого початку. Это я типа назад верну, а тут перескочить можно? Нет? Просто можно пройти. Ясно. Так, взяли. Подсвечиваем. Типа только подсветивши, можно взять. Это не килом. О, кусачки. Болторез. Ну, да, певно ж ланцюги треба на дверях обрезать, правильно? Тут ничего, пошли назад. Что, Денис? У меня модем ёбудав. Ну, бач, бывает. Так, можно это и обрезать, а можно ты еще пойти обрезать. Кажи, что бессенсовно сопротивляться непозбежному. И нечто со мной зробить. Ну, я ж кажу, мы хутчэй за ўсё гуляем за нейкую ахвяру, і я думаю, што... гэта другія дзверы, якія можна было адамкнуць. Што мы хутчэй за ўсё гуляем за сюжэтную ахвяру, гэта не галоўны герой, і нас зараз адшпунькаюць. Мы, тыпу, там трапім куды-небудзь на які-небудзь рытуал ці што-небудзь такое. What a putrid offering. Так, объект затискайте Shift. Окей. Карацей, нам зараз будзе аля-улю. Такая вось гісторыя. Ну, бачите, нейкі культ сапраўды. Кажа, ненавижу виски. Ну, конечно, бухать. Been too long since I've slept in a bed. I wonder why I still take these things. Таблы, добра. Можно поглядеть. Удобно. Узял. Это добра. А что это? Виски? Не, давай мы пить не будем все ж таки. Been a while since I jotted down something other than my nightmares. Ну, вось детективное агентство Пирса. Угу. Ну, доктор кажа, ён колькі угодно можа сцвярджаць, што нібыта лекі ад успаміну мне больш не трэба, але ж я ведаю, што яны вярнуцца. Калі я не перастану прымаць таблеткі. Напэўна, аднойчы раніцай я проста не прачнуся. Нягледзячы на лячэнне, зноў чую галасы ў маіх снах, але ж цяпер яны новыя і незнаёмыя галасы, нібыта даносяць з далёкай бездані. Што за безымянная істота кліча, ну, да мяне. Не, ўсё ж таки ўсё чытаць я не буду. Тут усё не так просто.
Вы бачили? Не все так просто. Lost Battalion. 10-7-18. Это, певно, з войны. Это ж 20 некий год. Так что, в принципе, все логично. Маврик решили, о, пить. Не, сам я ж гуляю. Будем лячиться от захворювання. Усе хваробы от алкоголизму. Так, глядзім. Цікаво, я калі шчыра не думаю, што у нас тут будзе ажно нейкая сістэма. Типу про пампоўкі. Глядзіце, на фізічная моц, можна там дзверы выбіваць, розныя механізмы ламаць. Так, узлом замкоў. Так, ну ок. Гэта будзем нейкім чынам, калі будзем атрымліваць, тады будзем глядзець, правильно? Я ж зараз нічого не магу зрабіць. Не. О, медыцына ёсць. Добра. Нельга піць таблеткі з алкаголем, і з малаком не ўсё можна. Всё правильно. А малако, ў прынцыпе, не ўсім добра заходзіць, асабліва ўжо ва ўзросце. Правильно, давайте же без музыкі, без вашай этой кайфовай. Natural sciences, linguistics, О. archaeology. Телефонинг адбываецца. Call of Cthulhu. Нам Cthulhu телефонуе. I'm listening. Are you Edward Pierce, private investigator contracted by the Wentworth Detective Agency? That's correct. Hello, Mr. Pierce. I'm Lucy Sherifield, in charge of investigators over at Wentworth. I'm calling because of a problem with your file. A fire has destroyed some of our documents. Is that right? I'm so very sorry, but I have to collect your personal information yet again. Так, это значит, ну зараз будем пераразмяркоўваць пункты, типу, што дасье наша нейка згарэла, і типу зараз іх трэба размеркаваць. А колькі у нас іх? 8. Ой, а што ж мы тут будзем рабіць? Мы ж будзем біцца, правильно, страляць вось гэта ўсё. Я думаю, што нам трэба. Ну, калі мы дэтэктыў ды расследавання, гэта, напэўна, галоўнае, што нам трэба ўмець, правильно? А што, это толькі 5% дала? О, я думаю, нам цэлы пункт патраціць. Не. Не кісла. Тады гэта не так проста. Так, медыцына. Поставить диагноз, медицинские проблемы, чорт их ведае, колькі іх там будзе нам сустракацца. Вось акультныя навукі, гэта пэўна мы будзем часта іх сустракаць, і гэта, як я разумею, ну, уплывае на то, як мы будзем у іх разбірацца. Псіхалогія. Зразумець матывацыю чалавека па яго паводзінах ці з дапамогай аналіза розных прадметаў. Ну, в прынцыпе, псіхалогія таксама трэба ж, это самае. Ну, дзверы ламаць там... Ці будзем, гэта залежыць, пэўна, ад таго, які падыход мы будзем выкарыстоўваць па праходжанні. Тыпу, дзверы будзем выламваць, ці будзем узламваць. А дзе узлом? А во, вось гэта і узлом яшчэ разам. Карацей, сюды я яшчэ адзін пункт у сандалю 3 на расследаванне. На пагаварыць. Псіхалогія. Для пачатку просто можна растусаваць. Нам ж трэба, в прынцыпе, хоць крыху разумець, як яно будзе часта што сустракацца. Так. Пошук розныя прадметы шукаць, і што ты прадметы, якія не знайду з дапамогай, як я разумею, гэтага пошука, не будуць з'яўляцца ў гульні. Давайте яшчэ акультызм. Так, псіхалогію яшчэ дадаць і ну і пагаварыць яшчэ. Ну, напрыклад, так. Thank you for this information, Mr. Pierce. Our files will be up to date. And on a related matter, may I raise a sensitive question? What's wrong? As you know,
to closely monitor the progress of our contractors. And it would seem you've been accepting fewer new cases. Work is scarce. Mr. Pierce, you know as well as I do, there's never been more investigative work than now. But are those cases worth it? They're worth not losing your license. Show yourself worthy of the Wentworth Detective Agency, and we might keep you on the payroll. Mr. Pierce, are you still... Ой, I'm coming. такі вже матулін піражок уже не хоча працаваць, хоча цікавыя справы, а не цікавыя не хоча. Ну, каб у нас ва ўсіх на працы так было. Хачу працаваць толькі цікавую працу. Sir, I came here on the advice of a person whom I hold in high esteem, and I must say that I expected anything but a drunkard's lair. Добре, що не випив. Зусім, конечно. You're free to leave anytime, sir. Do you know to whom you speak? Stephen Webster, industrialist and art collector. All of Boston knows you. Tell me, Mr. Pierce, are you capable of handling a new case, or are you simply a deadbeat inebriate? Нормально починає розмову. It means you're desperate. Nobody believes me. They take me for an old fool. Sarah, my little girl, she is dead. Even you must know of her. She was Sarah Hawkins. The painter? Yes. Everyone knows her work. The police accuse her of killing her family. They all died in a fire. Sarah, her husband, and Simon, my grandson. I can't do anything for a woman who is already dead. Find out the truth. They say she was mad, but I know that's a lie. She would never have done such a thing. But if you have no proof... I've brought all that I have. Look. I want you to look carefully at this painting. Tell me all the assumptions that come to mind. What am I supposed to find? Tell me if this is the work of madness. Or if, on the contrary, you manage to detect some logic, a rationality to follow so that I may understand it. Is that all you want from me? Yes, please. All right. I'll look at your picture. That's all you've got? The painting? I placed a file on your desk. It contains everything I have on the affair. А што з гукам? Калі пачынаюцца кат-сцэн, адразу гук правальваецца. Да? Можа, гэта не агульны гук, это... Ну, наадварот, это агульны гук. А хрен іх ведае. Ну, гук, бачыш, у гульні, у самой гульні, калі яны проста размаўляюць, ён нармальны. Пачынаецца кат-сцэна, ён адразу робіцца вельмі ціхі. Так, што, глядзець трэба карціну, азнаёміцца з дасье сям'і Хокінс. Ты будзеш чакаць тут стаяць? Чакай, давайте паглядзім на карціну. О, расследаванне. On the man's chest. It's as if Sarah Hawkins breathed a message into it. Так, ну тут у нас карацей будзе шмат чаго, да? Аглядзець, я аглядзеў. А, это просто Пірс. І твое... О, ну, намалявана нейкая істота і гэты знак. Окей. Ну, пайшлі глядзець дасье. A warehouse on Darkwater. Some sketches of the Hawkins family. Rather thin. Угу. Дык там нібыта мынікі намаляваны, не? О, справа. О, гэта на нас вельмі падобна, толькі больш стары. Так, транспартны цэтлік. Часть тэкста не разабраць, але нешта прачытаць тое-сёе атрымліваецца. Склад 36, Darkwater. Паліцэйская спраўздача. Тут гаворыцца, што усе члены сям'і памёрлі, а пажар пачаўся ў сталовай. Паліцыя зрабіла выснову, што гэта быў няшчасны выпадак. Але ж пры гэтым у справаздачы згадваецца, што Сара Хокінс была псіхічна неўстойлівай. Чаму? Газетная выразка.
розповідає про шлюб Сари Хокінс у дівічстві Вебстер і Чарльза Хокінса. Так, бізнесмена з острова Дарквотер. Вони ведуть закрытое життя на отдаленном острове со своим сыном Саймоном. Окей. Можна повернути. Цікаво, що є що? Нічого. So, Mr. Pierce, what do you make of these elements? У-у-у. У меня жонка дараму глядзіць у іншым баку дома і чутна лепш. Ну, што магу сказаць. Мне таксама цяжэй зазвычайна стрыма, але калі пакруціць гучнасць калонкі, то нармальна. Я ж вам кажу, што тут яны гавораць нармальна, пачынаецца гэты самы адразу ціха неяк. Так. You must tell me if what the police suggest about the mental state of your daughter is true. No. Sarah had visions. Everyone knew that. She never would have hurt a fly. She only thought she saw things. Saw things? What do you mean by that? I never knew what she meant by that. My daughter was an enigmatic figure, Mr. Pierce. You must find out the truth about her life and death. Угу. Ну, дивный чоловік, я на караті була, його дочка. The meaning could be exactly as it appears. I think your daughter is sending you a message. That's what I believe, too. It was 3 months ago that I received the call from the police telling me of my daughter's death. And yet a short while after, this painting was delivered to my home. The painting is linked... Давайте проверим. Я зараз ось гук поставить на максимум, ці зміниться гучність їх голоса. Прямо тут. To this case, can't you see? You must find the meaning behind all this. Нібито моцно не змінилося, ці змінилося. А що за склад? The sender's label mentions Warehouse 36. That's right. It came with Sarah's last painting. And you think your daughter could have been the sender? That is what you must find out. Go to Darkwater. Find Warehouse 36. Darkwater? Never heard of the place. Where is that? It's a small, remote island off the coast of Boston. Sarah lived there with her son and her husband. I suppose you want to ship me off there. Darkwater holds the secret regarding my daughter, Mr. Pierce. You must uncover it. Mm-hmm. Her husband was a big deal on the island. But the police are sticking to the accident theory. Though they mentioned Sarah's mental state was fragile. I believe you are right, sir. This case is not as simple as it appears. I am aware of that. I believe there is more to this case than just an accident. Ну що, все? От бачите, це, певно, на гэты вось варіант уплывае расследаванне. Типу. I think I'm beginning to understand. I'm willing to do anything for my daughter to recover her honor. Quiet down. I'm on your side. Let's sum things up. An artist dies with her family in a house fire. Your only clue is a sort of promontory painting sent from Darkwater right before her death. Correct. And the rumors about her supposed folly. Which you don't totally deny. Find that warehouse. Find out the truth regarding Sarah Hawkins' death. You'll be handsomely compensated. All right. I'll take the case. I'll go to Darkwater and look into the death of your daughter. Thank you, Mr. Pierce. I didn't expect any less coming from a man in your situation. Something's queer. But it's not like I have a choice. Ну, в сенсі нема чойса. Все у тебе есть, все чойси. Darkwater. I think I've got a book on the North Atlantic. I'll no doubt find some information on this island in there. Типу, я так і не зрозумів. Ну, ні, якби я зрозумів, ён, типу, п'є, ён хварэе, гэта саме траўматызм пасля вайны, усе окей, але у мяне няма выбору, таму я возьму гэту працу.
Але жанчына, якая тэлефанавала, сказала, што працы да халеры. Ён проста не хоча працаваць звычайныя справы. А гэта ён бярэ вось ты незвычайная справа. Дык вазьмі і радуйся, не, і гэта ён як бы такі бярэ тыпу, таму што няма ніякага больш выбару. Да ёсць у цябе выбар. Ангры Ральф ладзіць рэйд з гледачамі. Усе прыйшлі, усім здароў, рэйд. Усіх вітаю, Ангры Ральф, дзякуй табе вялікі. А я тут гэта ктулху ганяю. Правда, пакуль што падаецца больш яны мяне ганяюць. Так. Якія ты самыя лютаюць. Так. Основы медицины. И что? Их можно взять? А, ты взял. О, у меня прогресс по медицине. Гляди ты. То бок мы будем находить предметы и будем повышать свои навыки и умелости. Добро. Это мы певно Lost у армии. battalion. Holding your position and obeying orders. That isn't courage. Я не памятаю, але мне падаецца той сам пачатак. Да. Гэта самы пачатак, і ён толькі ўзяў справу, і ў мяне ўжо ёсць пытанне да яго матывацыі. Так, Арыгана, ктулхаў шмат. Пакуль што не бачылі ніводнага, калі не лічыць вось гэта дзядзьку вось стаіць адзін. Гэта нейкая ктулха падобная. I used to be an avid reader. The Wentworth Agency doesn't attract top-notch cases. Так, Married woman runs off with her girlfriend. The husband couldn't understand it. Фо, мистер Прайс. Так, это же закрытая справа. Это мы уже разобрались, не? А навошта я ўзяў яе? Арыгана, а мы не ктулху? Усё можа быць. Так, нам ктулху уже... Нам уже тэлефанавалі, мы, конечно, спадзяваліся, што гэта ктулху патэлефануе, але там была жанчына. Всё так. Darkwater is off the coast of Boston. But I've never heard of it. According to this book, it was often mentioned during whale hunting times at the end of the 19th century. But it seems to have been shunned since then. Карацей, гэта месца было вядома з 14 стагоддзя, і на ім дагэтуль можна знайсці шмат слядоў зніклых плямёнаў. Але ж няхай рамантка гэтых наіўных і прымітыўных вераванняў вас не падманвае, не забывайце, якімі жорсткімі былі мясцовыя багі. Выяўленне гіганцкай істоты ўсё яшчэ аздабляе сцены даўно закінутых пячор, адкуль прыйшлі са сваімі веруючымі гэтыя боствы з мора ці з нейкіх вар'яцкіх сновідзений. Ніхто гэтага не ведае. Сучасныя жыхары вострава, сыны і дачкі гордых кітабояў усё яшчэ памятаюць таемныя і гісторыі, якія хвалююць пра маленькі клачок. Нідзе гэта ўжо чуў. Маленькі клачок сушы каля берагоў Масачусетса. Так я ўсё гэта чытаць не буду. Давайте ўсё ж таки не будзем это самае. То мы стрыміць 30 гадоў будзем усё гэта. Так, я чамусьці думаў, што ктулхі нейкая пачвара, якая выглядае як ці то кальмар, ці то васьміног. Денис, я тебе скажу больш, не той, що больш, а я дагэтуль таксама. All I have to do is go to the port. I just hope that I can find natural sciences, linguistics, archaeology. Ну, кажа, все просто, нам просто трэба у порт. Ну, дык пайшлі ў порт. Так, это выход. А сюды можна схадзіць? Не, сюды нельга. Ну, ктулха гэта нейкая, это самае. І я дагэтуль, не магу зразумець вось гэта вакол Лавкрафта. Не хочу сказаць, не істерэеш, конечно. Але шмат гаворыце пра ктулху, і пра гэта я такі думаю, блин, што такога можа быць страшнага, просто, вялікі там асьміног нейкі, ці нейкая падобная рэч, дагон, што там яшчэ. Маўрык, што ктулху гэта бог. Ну, добра, гэта бог асьміног.
Окей, у сусветнай літаратуры нашмат болей больш страшных і выдуманых істот, але чамусьці канкрэтна вось асьміножка пужае шмат людзей. Ну, зноў жа не чытаў, можа быць, у свой час трэба было чытаць, ведаеце, як ёсць кнігі, якія добра прачытаць у свой час. Трэба ж націскаць, а я сяжу тут лясы тачу. Ну, праўда, калі сустрэцца ў моры, я думаю, там будзе страшна хоць з кім сустрэцца ў моры. А мы ў Беларусі, што ён нам зробіць? Я магу стаяць каля рэчкі і фігі яму круціць. А грошы ён, дарэчы, так і не даў, да? Тыпу, кажа, ось, возьміцеся за мою справу, а шо, такая аванец які-небудзь, нам ж на цыгареты трэба. Ктулху не восьміног. Ну, у сенсі, що я там щупальців шмат. Almost there. Боцман. 100% виглядає як боцман. Любий, просто класичний боцман. Я нават не ведаю, што якая роля у боцмана на караблі. Гэта мне падаецца нешта типу прапар нейкі. Это боцман. Ну, просто там за... О, лепш тэлефануйце Ктулху. Сцилла. Сцилла і Присцилла. Ну, ось порт виглядає чисто, як я собі Харибдаде. Гэта пытанне, Сцилла і Харибдада. Порт чисто виглядає, ось я так собі уявляю ось лавкрафтовські ось гэты мясціны. There's guys coming to unload. Welcome to Darkwater Island, Mr. Yeah. Pierce. Why, thank you, Captain Fitzroy. So, what wind brought you? Does the Сказали, Hawkins что case не mean я anything to иду. you? Ну вот тут не дали A мне sad махчимости. story that we would all prefer to forget. Charles Hawkins may have been a landlubber, but he was a good man. And his wife, Sarah Hawkins. A nice young woman, and a great painter. What a tragedy. О, You know what? Go have a drink at the Stranded Whale. What you need is a good pick-me-up. Mitchell may not be very welcoming, but his bar holds a surprise for you. As for me, you'll find me at the Harbor Master's office. If it's the Hawkins family that brings you here, I have a pile of documents that should interest you. Understood. I'm going for a look around the docks. типу, чел просто, я спитав про Хокінса, він заходь до мяне, у мяне ось такая ось кіпа ёсць дакументаў пра іх, магчыма, сакрэтных, але табе першаму чалавеку, якога я сустрэў на сваім караблі, канешне же, усё пакажу, распавяду. Опа! Ці падалося, ці дзядзька наклюгаўся. Ён там неяк дзіўна ішоў. О, пайшлі-ка падслухаем, можа, морды будуць адно аднаму біць. Let the police do their work. Hey, Oh. Sullivan, can't you go any faster? Типу кита, ой, это касатка, напевно. If we force it too much, we'll break everything. You can't do that. But it's only a fish. A fish? You've got no idea. Don't badmouth what you don't know, or you'll pay for it for sure. Okay, that's enough. Step back and let us do our job. О, може проверити The свої blood навики is just медицини. beginning to coagulate. It died a short time ago. Ну, Only касатка. a specialist would know what killed it. You can't understand. You're not sailors. It's a sign. There's something Ну, coming. яны што, яны витягнули яе? The same goes for you, sir. Move along.
They seem to be very agitated about a dead animal. You're telling me? These fools think that putting the whale back in the water will bring about the end of the world. They're superstitious. If only you knew. They only listen to Captain Fitzroy. And not always. And you. What brings you to our island? I'm looking for this address. Warehouse 36, Darkwater Harbor. I like you, so I'll be frank with you. Don't go near the place. Don't try to get in. Why? Because I told you so. Learn to accept some friendly advice. Now, please, allow me to do my job. You can't Ні, understand. You're not неприємний дядька. sailors. Каже, не ходи туди у склад, я тобі забороняю. Смак чи бебро? Будеш... Заборонялка не виросла. Так, що там, вербом? Ктулху не... Змітрок здоров. Тим більше, що ён там не один і такий цікавий пригожий в пантеоні Лавкрафта. До речі, у Ктулху і крили є. Ну, я пам'ятаю, осьминог з крилами, ну. Ну, кальмар, хто він там. Ніякої поваги ми тут не проявляємо, конечно. До Ктулхов. Нормально. Не, гульня 18-го года. Hey, be careful. Ну, я сподіваюся, що у гульні Ктулху з'явиться. У нейкім вигляді, мінімум. Ну, було б неблаго. Let's get him another drink. He's dry. In my bar, we don't serve troublemakers. Pure instinct. I behaved like a Hun, and I sincerely apologize. Veteran, huh? 307th Infantry Regiment. Well, that'll be okay for now. But the war is over. Try not to forget it. I'm here for information, not for a fight. I prefer it that way. Speak then. I reserve the right to answer or not. Так, що, давай. Ну, конечно, я думаю, для того, как підтримувати розмову з барменом, треба Captain Fitzroy що-небудь told me about a little pick-me-up. заказати. You want a drink? I wouldn't say no to a glass. Try this. I think we'll get along well. Не люблю гэты колкі для размоў, і я не люблю. Я так не люблю таксама вось это самае, такія дыялогавыя сістэмы. Мне прасцей, калі проста звычайнае это самае тэкстам. Що тут у нас? Я склад You know where шукаю. this place is? Warehouse 36, Darkwater Harbor. The Hawkins warehouse. I see, yeah. If I were you, I wouldn't hang around there. Why not? First off, there are rumors. Sailors from around here say you can hear noises coming from the warehouse at night. Screams, that sort of thing. Screams. And that's not all. There's the fate of its owners and all the superstitions that go with it. But I'll say no more. Anything else? Да нічого. Так, що там? Піво тут ёсць? А чорт его ведае. А персонаж можа напіцца і пачаць хістацца. Гэта я правяраць не буду. Што пра востраў трэба даецца? What can you tell me about Сару. her? We all knew she was famous on the mainland for her paintings. Never understood why. Then, I don't want to speak ill of the dead. Гэта правда, що яны былі дзіўнымі? Her style made her famous. How would you describe it? Tortured? Yeah, well, it wasn't normal. I mean, for a young woman with a child and all that. We saw them in the papers and we said to ourselves, who can paint such things?
Is that how she sees the world? So they made you feel uncomfortable. You need to see them for yourself. Make up your own mind. I've got what I need. Anything else? Что там? А в чем разница кола и списа? Да ничем, визуально чисто. Так, узнать про Сару. The stranded whale. I guess this bar has been here a long time. What can I tell you? I'm a nostalgic sort of guy. The name, it reminds us of the golden age of Dockwater, when our whalers left for long months and came back sweating and stinking of the oil and flesh of the whales they'd been hunting. It was a tough time, all the same. Ah, but steeped in glory. We've never known such wealth since then. Рагнар, здоров. Як іде? Ну, в принципі, нормально. Сподіваюся, тут нас не закидають мільйонами діалогів. Хотілося б криху якого-небудь екшончика. That'll be all for now. Все, дядька, поговорили, все з тобою зрозуміло. Я, типу, випив, ну, некої реакції організму я не бачу. And then he said, "You have no right to treat us like this." And the doctor, what did he say? Так, це так некий. О, Чепзик. Опа, вученые, моченые. Nightmares can hear things and voices Не, это whispering. не вученые. Will follow its reader and appear at various locations, gifted with its own consciousness, Stop asking. until it finds a new reader. She will get us into trouble. Это все, что ты хотел сказать? That's it. Maybe we should let him take it. No. No, the risks are too high. It's a book, after all. Pure knowledge. Ясно, поехавши. Так, мужики спевают. You like our song? Огонь. We're true sirens. We may not be pros, but we give it all we've got. That's true. It's a reminder of the time when we were still fishing for whales off Darkwater Island. Колись яны полювали на китов. What brought whaling to an end? The whales, of course. They all disappeared. You exhausted the stocks. You could say that, yes. There were fewer and fewer of them. Until the last, the biggest. The one of the miraculous catch. Exactly. Ну, якби доволі дивно було б зараз здивлятися, чому зараз немає, ну, а вони всіх виловили. Що за I've never пісня? heard this song before. Only people from here know it. It tells the story of the miraculous catch. It's a local legend? Watch what you say, young man. That catch saved our island. Ah. Where's the proof? We're the proof. Without it, the whole of Darkwater would have died of hunger in 1847. It's true. Everything happened just as it says in the newspaper report. What report? The one that's framed right behind you. Our grandparents tasted its flesh. And it was delicious. I bid you farewell, gentlemen. Good night, Короче, голод stranger. был, и вось яны зловілі So того long. самого апошняга кита, і мясо гэтага кита выратавала, типу, усю вёску. Ну, не вёску, город, что это? The miraculous catch. Apparently, the most significant Самая event of the выбітная last 80 падзея за years. апошнія 80 гадоў мясцовая. Вось якраз на той самай сцилле. Ну да, она типу была такая вялікая, што нават завісала з бартоў. Окей. Я ж возьму сабе, просто записал. You have no right to Рагнар, що? Ну тут дастаткова дыялогаў. Ну я ўжо зразумеў. Я неяк не падумаў, я гэта думаў, гэта будзе больш такая прыгодніцкая, тут і табе і дыялогі, і это самае, і навыкі, і умеласці. Не, умеласцяў няма, ну навыкі там нейкі там трэба паляпшаць характарыстыкі персонажа. What you looking at, stranger? В сэнсе на што? Это што за вострыя брылі вон там у нас? Чисто чел з серіала.
Так. Будем сексистами, типа просто спытаем, скажем, что мы I'm ни just на что не passing by. глядим. Sorry. Let me drink, stranger. Окей. А я не буду з тобой размаўляць. Спадзяюся, гэта гульня не настолькі, што калі я не хачу з ёй размаўляць, мне не трэба будзе з ёй размаўляць. А чи не дзірэ. Вось жанчына. Так, трэба гэтаму Алджернону кветкі падарыць. Я, дарэчы, першы адразу што падумаў пра Алджернона, калі яго ўбачыў, што пра кветкі для Алджернона. Язг-бляск, здароў. Што там аператы ў гэтай карчме ёсць, бо фізіяноміі ў гэтых мужикоў пірацкія. Як ты сказаць, пірацкія? Звычайныя алкагольныя. Слухайте, а што мы прыйшлі? Мы нешта зрабілі важнае? Charles Hawkins was a heavy drinker. And a debtor. Interesting. Хокінск бы шмат піў. О, это цікава. Так, ну мы, падаецца, з усім з гэтым паговорили, пра песню паслухали. Ну, пайшлі, паходзім. Пайшлі да капітана сходзім. Так, вітаю, я з Бляска, ще раз здароў. О, давайте возьмем ліхтарик. Так, вот, нельга. Алло. Только у прологу можно было его взять. Харбор мастер. Broken. This place seems half abandoned. I wonder what Captain Fitzroy has got to say about this woman, Cat. Некий Кэт. Умови нашої домовленості однозначно. Треба тримати своїх людей під контролем. Не задирайте нас, і ми вам не по зубах. І не треба не утруждать себе отказом на гэта паведамленне. Просто заплатить курьеру. Карцей нехто погрожал. Я тут у тебе полазил крыху. Ничего страшного. I've brought out the Charles Hawkins cargo manifests. They're on the table next to you. But in truth, you're likely to be disappointed. When you're done, come join me on the deck. Так, что ты? Ну-ка. These manifests are signed by Charles Hawkins. But that's all I'll get from them. Ну, там только что вымаранные все паперы, той самой декларации. О! А во! Я думал, зник. Тут некий дивный таки дымок ідзе ад усяго, что дае святло. Что ты тут будешь стоять? From here, I see everything that goes on in the harbor. The hard-working lives of my sailors, the fights at the stranded whale. Even the antics of these wharf rats don't escape me. It's you who lays down the law around here. Oh, I wouldn't go that far. I'm just the last serving captain on Darkwater. Tell me what I can do to help you. Так, зараз мы з ним поговорим. Так, что тут? З метрок у глибині під водой... у глибині вод під рельєфом спочиває ктулху, чекаючи свої гадзіни. Калі ён прачнецца, то пажарэ ўсіх. Цудоўны конец цудоўнай гісторыі. Так, Артём, такое таксама будзе, але ж мне не падабалася, як яны бойку тут зарабілі. Дэтэктыўная частка нічога так. Ну, паглядзім, што тут з бойкай. Яшчэ не дайшлі. Што там, дакументы немагчыма прачытаць, дэкларацыя. They're totally unreadable. Yeah, I saw that. I've got no idea who did it or why. I don't remember having countersigned anything special enough for someone to hide it. And why obliterate the dates, as well as the goods stored in the warehouse? You mean that the dates have some meaning? I know that Charles Hawkins was descended from a family of ship owners, and the island's fishing industry was hit badly. Indeed. We specialized in whaling, but no whalers went out to sea after the miraculous catch of 1847. So where did the Hawkins family get its money? Well, from what Charles inherited, I presume. Although these dates on the manifests could indicate that he had contracts of another kind. With whom, I wonder?
Короче, логіка ў тым, што тыпу пасля 47-го года таго самага, калі мы злавілі таго кіта, больш у мора ніхто не выходзіў. А гэтыя Хокінсы, яны тыпу зараблялі раней тым, што займаліся перавозкай грузаў. І вось узнікае пытанне, што ты за дэкларацыі, што яны тут вазілі. Ну, тыпу, на чым выходзілі, ну, на караблях выходзілі, навошта і за якой мэтай? У мора, калі не па кітоў. I'm looking for Warehouse 36. Do you know where it is? Look, it's right there. The warehouse is opposite the jetty. You can't miss it. Understood. Дякую, що показав. You know who the building belongs to, don't you? It belonged to the Hawkins family. Precisely. I think that somebody here wanted me to search this warehouse. Так, ну, про Дарквуд что-нибудь. I'm just back from the wharves. The dead killer whale is unsettling the sailors. Ah, yes. Us men of the sea are superstitious folk. Морский народ с забабонами. Killer whales don't have many known predators. That's true. And normally, they're not found around here. But, you're gonna take me for a fool. Give it a try. Have you heard about the depths? Trenches that plunge into the earth and that shelter creatures unlike any other. You're talking about mythology. Ha! Indeed, you're right. The police took the decision to put the killer whale back into the sea. You've got to understand them. They didn't know what to do with it. I think that was a mistake. Who says that whatever caused those wounds is no longer in these waters? You think we should have kept it? To look into the real cause of its death, at least. Ну, зрозуміло, що з гэтай касат, конечно, не так просто. Так, хто I така found a Кэт? threatening letter signed by a certain cat. What? I don't mind you visiting my harbor master's office, but I'd prefer if you didn't go through my affairs. Are you being blackmailed? Not exactly, no. That shyster wants to make us pay protection money. With any success? I wouldn't say that. А, She гэта на terrifies my men as much as her own. Can you not do anything to stop her? Don't you worry about that. I shall be on my way. Я тебе come все back and see me when зрозумів. you've got Дякую, something new. поговорили, все добре. Обов'язково зайду. Ну, сапраўды, таксама дзіўна палезці, палазіць па шуфлядах у гэтага дзядзькі ў яго офісе, а потым прад'яўляць яму, як бы распытваць пра тое, што ты там A знайшоў. souvenir from a more prosperous era. Ну, такое I guess this blackboard hasn't been wiped for more than 70 years. The Scylla. It finished up beached at the entrance to the harbor. О! Это нам дадуць зараз падвялічыць узровень медыцыны. Это добра. Что такое зелёненькое. This man Погнали and лазить. Fitzroy could be twins. Ну, так это ж, можа быць, ён і ёсць. Кажа, падобныя як близняткі. Ну, так гэта ж ён, пэўна, і ёсць. А, без нагі. Брателла. У яго драўляная нага, ну. Так, можа быць, гэта ён і ёсць, але яму як-небудзь нагу What a вярнуць. macabre souvenir. Ну так. What a macabre souvenir. Можна... Падскочыць нельга. Так, яны там усё сварыцца за таго кіта. Ну што, добра, пайшлі тады да складу, правильно? Так, а тут яшчэ ж можна чыніць, паглядзець. Ой-ой-ой. Нешта у вас тут, конечно, все выглядае не вельмі добра. Burst Heart ёсць Twitch. Адначасова ідзе на Twitch і на стрыму. Ой, на стрыму. І на YouTube, так што, калі зручна, можаце перайсці на Twitch. Это у нас такі адразу на дзве платформы. Так, чылікі сядзяць. Глядзіце, як у школе. We're no longer at home on our own island. Calm down. It's not worth the effort. I told him,
that flunky, that he'll see what a real sailor has in his belly. If you continue like that, everyone will see what you've got in your belly. I hope so. I hope they don't forget the lesson. Me? I'm not scared of some girl. I mean they're going to cut you open, you idiot. Calm down. Ён сказаў, што ён не баіцца нейкай там дзяўчыны, пэўна, гэта ідзе размова пра тую самую Кэт. Prohibition. Prohibition is just a joke around here. That suits me fine. Сухі закон. Пу-пу-пу. Слухайте, ну вялікая вёска. Будуць якія-небудзь цікавыя падзеі? Так, ну тут зразумела, маракі не хочуць, каб яе спіхвалі. Так, а што? What could have done so much damage? О, глядзі, ты рыбак. Ладно, пайшлі на склад. Нага капітана Ахава, які так і не ўпаляваў кіта Мобі Діка. Я, дарэчы, так яго і не прачытаў. You live here? Психічныя. Why did you do that, huh? We saw what you did to St. Brendan. Yeah, we'll teach you to come onto our island and ridicule our protectors. I respect your beliefs. Our beliefs? You mean you don't believe in God? That's irrelevant. That's what you think. There's you, our beloved statue, and then those two bozos behind us. Wait, now that I think about it, it's got to be them. There's one of them who's always going back and forth to the statue. Quieter. That's all we need for them to hear us. What brings you to Darkwater? The two guys behind you. What are they guarding? The bootleggers. Scum. They're protecting their territory. From whom, I wonder? They really don't have a choice anyway. They're more scared of Cat than an attack by drunken sailors. If only they would kill each other. Хто такая гэта Is it ваша Cat Кэт? who's shaking down Captain Fitzroy? Hold on just a minute. We didn't tell you a thing. Nothing at all. Ой, так що за святий That statue Брендон? represents your local saint. What do you mean by local, exactly? You wouldn't be looking down at us, like all townspeople do. St. Brendan. He protected whalers and fishermen like us. Until those assholes defaced him. Святий Брендан, якого яны лічаць за Бога. Peculiar house. Yeah, that's where we live. Our boat. It's not because it doesn't float anymore that we're going to abandon it. Isn't it a bit early for alcohol? We got nothing better to do anyway. There's not much work around here. Fitzroy gives us a few chores every now and again, but since the whaling station shut down, ain't a lot of jobs left around here. So we drink. Меня заўсёды дзіга забаўляла гэта логіка. Типу, нема працы, таму я пойду нап'юся. Что? Нема чым заняться. Окей. Добра, хлопцы. I've taken enough of your Скажи time. ласка. We'll see you later. Так, як я разумею, нас на склад не прапусцяць гэтыя хрэны. No, if it gets out, I'll have seen Да, і логіка того, што у тебе і так няма працы, у тебе няма грошай, ты пойдзеш яшчэ іх прабухаеш, апошняе. and don't go. Ой-ой-ой, ну, конечно, я ж разумею, што залежнасць, алкагалізм, там, это складаныя рэчы, там усё крыху складаней, чым проста так, але ж, да. Глядзіце, мужик. How could you be dumb enough to leave the entrance to the warehouses unguarded? Keep your voice down. Why not go and shout at the cat while you're at it? Подслухаем, I сядем. don't want to end up with her little knife under my throat. It's a stiletto, you idiot. And with that smell on your breath, I don't give you much chance anyway. Неприємно, кажуть, з рота пахне. Фу.
Так, а мяне заўсёды цікавіла, дзе людзі без працы бяруць грошы капіць. Гэтае пытанне цікавіць, мне падаецца, увогуле, ў прынцыпе, шмат каго. Але я думаю, што вы і так іх назіралі, гэтыя банды вырай алкашоў раніцай, дзе яны ходзяць такія яшчэ, я заўважаю, адзін выходзіць такі з пад'езда і паціхоньку паўзе, і толькі так, як арол глядзіць сваімі вачыма, шукае хоць каго-небудзь зачапіцца, да каго-небудзь прыклеіцца з такіх жа, як ён. Можа, у кагосьці ёсць, яны тады пачынаюць разам там хадзіць, шукаць, это самае, саабражаць. Яны так смешна выглядаюць, у мяне цэлымі бандамі з раніцы сядзяць. Ідзеш на працу, ну, раней, дакладна, ідзеш на працу гадзіну 7. А яны ўжо ці яшчэ сядзяць на вуліцы, ці ўжо сядзяць. Это таксама пытанне. Так, што там? Здароў, а я вас падслухаў. No idea. You better keep it shut. What's with you wandering around here like a hungry dog? Hungry Saw you dog. talking to the two soaks. Go die of thirst, the lot of you. It'll stink less. Чаму алкашы так рано прачынаюцца? Ну, таму што трэба ж бахнуць ужо. У алкашоў сон кароткі, это знакаміты выраз. Так, што там, вожык прывалокся? Каб напіцца, трэба грошы. Не трэба мне расказваць. Стары, ты бачыў гэтых людзей, якія п'юць на вуліцах? Адкуль у іх грошы? На працу, мне падаецца, ніхто з іх не ходзіць. Дарэчы, я жыву каля ДС, дыспетчерская станцыя, і калі я хадзіў раней на працу, я заўважаў, што недзе ў 7 ці там, ну, каля 7 раніцы з гэтай ДС ад'язджаў нейкі аўтобус. Ну, ведаеце, гэтыя аўтобусы з трохзначнымі нумарамі, гэта звычайна куды-небудзь там за горад яны едуць. І быў нейкі аўтобус раніцай, і вось на гэты аўтобус з усяго раёна збіралася, ну, я не ведаю, ну, алкашоў. Вось яны прям сцягваліся, алкашоў 40, можа, 50. Яны ўсе аднолькава страшныя. Бачна, што на бадуне нейкія там трасуцца з чырвонымі харамі. Ну, бачна, што палове там, ну, вельмі кепска. І вось яны некуды ўсе ехалі. То бок прыязджаў аўтобус, яны ўсе тут загружалі. Аўтобус, то бок не прыватны, гэта нейкі, ну, дзяржаўны, то бок маршрутны. Ёсць у меня падазрэнне, што, імаверна, яны ехалі на якую-небудзь часовую працу, каб зарабіць на алкашку. Напрыклад, трэба было паглядзець канкрэтна маршрут, нумар можна было, канешне. Зараз ужо не праверую. А вось яны збіраліся, я думаю, што можа быць тыпу на свалку. Ну, ведаеце, збіраюцца, едуць ці там на дзённую працу, ці можа быць на нейкае месца, дзе даюць ось дзённая праца, ты дзень адпрацоўваеш, і табе даюць некую там канкрэтна там заробак твой за дзень, ці можа грузчыкамі куды, але сам факт, што яны прям сцягваліся бандамі, яны аднаго ўжо ведалі і яны там здароваліся. Не сказаў бы, што яны там пілі, ну, ніхто там не піў, падаецца, але ж, ну, такая гісторыя. Так што, ну, ўсё ж такі некуды яны там усе гэты алкашы ездзілі. Што там? Владислав, дык ёсць Twitch, у апісанні спасылка ж ёсць. Так, усё правильно. Калі што, можете пайсці ў Twitch. Вожык, а пра што гульня ўвогуле? Ты што-небудзь пра Лавкрафта чуў? Пра Ктулху, вось гэта ўсё. Вось мы прыехалі разбірацца. Родзі, ты уже ў Менск пераехаў з хутара, будуць відосы пра хутар яшчэ. Я не той, што пераехаў, я пакуль тут буду тусавацца часцей, чым на хутары, таму што той план на працу, які ў мяне быў вялікі, я яго карацей не здолеў не пацягнуў я гэты план, і на зіму я не паспеў зарабіць цяпленне, так што, значыць, ужо шмат такой працы я там все равно не змагу зарабіць. Так, будзем туды прыязджаць на выхадныя, але, імаверна, я буду яшчэ што-небудзь здымаць. Просто у мяне асноўная камера, я ўжо жаліўся, карацей, 3 з 4 камер на тэлефоне пабітыя. Здымаць можа, але якасць гаўно здымаць не хачу. Можа быць, у жонкі тэлефон адбяру, тады яшчэ паздымаю для ягонага хутара. Так. А непітучыя студэнты сярод іх былі, тых, хто на аўтобус, не. Там былі толькі пітучыя не студэнты. I've got to enter the Hawkins warehouse. I guess it's going to be complicated. No, it's very simple, in fact. Fuck off. I don't give a damn about your racket. I just want to get into this warehouse. And we don't give a damn about you. Whatever your reason for wanting inside, there's nothing we can do for you.
Ну, мне падаецца, што яны аднолькавыя, просто адзін з адной барадой, другі з другой, ці не? А, не, ну ўсё ж такі. Не, крыху розныя. Карацей, яны там склад, і яны нас туды не хочуць заціснуць, каб праверыць. О. I've got to get inside. It's your boss who sent me. Oh, yeah? And why didn't she say anything to us? She sent me to see who's filching her stock. I don't know what you're talking about. You got no proof to back up your claims, and I'd advise you against snitching. If I can't get rid of those two, I'll have to look for another one. Так, мне трэба ад іх неяк пазбавіцца. Окей, будем что-нибудь думаць. Ну, я падслухаў іх размову, але мне гэта, пэўна, не моцна дапамагло. Мне што, да Кэт да гэта ісці цяпер? На паклон? Тыпу, добрый вечар, мне на склад. Што тут? Я чамусьці думаю, што калі я буду хадзіць вось так, я тут мала што цікавага знайду. Хаця, можа, які-небудзь персанаж паговорыць са мной захоча. Не, не хочаш. Мета, здароў. Гэта ты пра серыю хадзячых мерцвякоў расказваў? Не. Не, ну яны, конечно, хадзячыя мерцвякі. Гэта 100%. О, туды яшчэ можа. Пайшлі сходзім, паглядзім. А гэта не той самы святы Бернард пра... Можа, тут можна забрацца. Не подскочить. А, ну, бегать хоть, давайте будем бегать. А то мы только зусім тут 3 гадзіны будем ходить. О. Не? Damnation. I broke it. It's no use. The padlock won't give. Ага. Карацей, трэба ў расследаванне укладвацца, походу. Ну вось, гэта, пэўна, это самы святы Бернард, нейкімі пісюлькамі тут усё змаралі. Так, там маяк, Акопян. Вось такія вось жартулькі у нас. St. Brendan, patron saint of sailors and travelers. Desecrated. I can't even say which language it's written in. Ну, бачыце, он кажа, што не ведаю, на якой мове гэта ўжо ўсё напісана. Ну, пэўна, нам усё ж таки трэба ісці да гэтай Кэт. Так, што, можа, гэта Кэт Хокінсу спаліла, ды ўсё ж можа быць. Мэта, калі памятаю, у гульні ёсць падказкі, але імі можна не карыстацца. Ну, я спадзяюся, што мы без падказак як-небудзь разбяромся. Ой. Так, стаіш тут самотны. Where do you think you're going? Коп! Так. Who are these others so interested in the warehouse? And why would I tell you? I'd like to know more about the Hawkins case. I don't think so. I'm not here to hinder your work, officer. Edward Pierce, private detective. Sorry, we're all a little on edge today. What are you doing here? I'm investigating the death of the Hawkins family. Darn it. Why do you want to drag up all that stuff again? My investigation has led me to this warehouse. That case was closed months ago. What more can you say about the death of the Hawkins family? Not much more than what everyone knows. I wasn't on the case. They were all burnt to death, right? Up at their place. The whole mansion went up in flames. Don't get it into your head to go wandering around up there. It's dangerous. What do you mean by that? The only one left there is old Silas, and the accident has affected him badly. He can be unpredictable, especially if a stranger starts poking around the property. Is he a danger to the public? No, he's in his own home. Do yourself a favor. Leave him well alone. Угу. Так, що там? Я пропустив. Так, Арыган, на беларускі Ктулху жыве ў метро на Нямізе. Дзе ён там жыве? Кастусь, добрый вечар, здароў. Ну, карацей, давайте пойдзем далей, да? Пэўна, нас пакуль сюды не пусцяць, і, як я зразумеў, можна нават туды да маёнтка схадзіць. Я, Мета, я хадзячых не глядзеў, я жудасных мерцякоў глядзеў. Кніга памерлых, усё гэта, там і смешна, і жудасна.
ва ўсіх свае, конечно, цікавасці. Пойдзем да Кэт, ну давайте сходим поговорим, ці што? Здорово, малая. Шо ты, як ты? О, значит, она уже не одна. Another break? One of those damn sailors came looking for trouble again. But he won't try again anytime soon. We gave him a good hiding. So you said to yourselves that after such a feat, you could abandon your post. It's just a little drink. We taught those guys a lesson. We'll return right after. It's just that standing guard in this alley makes your throat dry. That fool Fitzroy can't keep his... I told you to Oh. beat it. Не хочеш з розмовляти? Ну і все, да і хрен на тебе. Що ти мені не подобаєшся. І не підходь до мене потім. Що, белорусский ктулху, это мужик с дулочкой на колоса. Так, будешь говорить? Так, это так само на склад, я думаю. You saw what happened with those sailors. Don't hang around here unless you want trouble with the bootleggers. I've seen the kind of messages their boss sends. You're not scared of her. Of course I am. Everyone's scared of that woman. She's not interested in small fry like me. You, on the other hand, nose around too much, you'll have dealings with her. This warehouse looks abandoned. Why does it interest them so much? No doubt a question of territory, but I ain't asking. You want to know more, go ask the captain. Good. Thank you. I shall take my leave. Так, а можно как-нибудь забраться наверх? Не? Аля под ложек знов лезе. Так. О. Гэта под... Так, навык пушка дазваляе вам шукаць схаваныя прадметы на невялікай адлегласці. Ну-ка, ну-ка. It looks like there's a way in under this grate. Так, ну, вяроўка, наверх, лебёдка, ок, цягне туды. Наверх трэба неяк забрацца, во, лесвіца. Можа, зараз як-небудзь на склад нізам прабяремся. I could use this old winch to lift the grating, but it's been completely taken to bits. There must be some spare parts amid all this clutter. Пачынаецца. Трэба сабраць лебёдку. Трэба, пэўна, нейкія шасцярні знайсці. Падобна, але не даюць. О! A whale vertebra. If the newspaper clipping in the bar is true, this bone is a real fossil. О, костка. Кітовая костка. Так, калі што, паважаны глядач, стрым ідзе адначасова на Twitch і на YouTube, каму дзе як зручна, туды заходзьце. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй за будь здароў. Вот так, з Кацярынай, каб не заражаць, вось, я сёння мне маці патэлефанаваў. Кажа, не прыязджай да мяне. Я кажу, а што? Кажа, я захварэла. Я кажу, ну, захварэла. Так она кажа, так я захварэла, табе перадам, а ты перадаш жонцы. Я такі, о, такімі катэгорыямі я яшчэ не прывык думаць. Это такая справа звычкі. Трэба прыняць. О! Храпавік. Вось як ты выглядаеш. A ratchet device. Exactly what I яго need. дастаткова будзе, пэўна. Ну-ка. Всё? Нешта яшчэ? Ну, это ж не знизу у меня трэба это самое. Он просто сказал, что нібыта гэтага дастаткова. Хотя он просто сказал, падаецца то, что трэба. О!
Ось гэта нам. This handle will be perfect for the winch. Ну, без рукояткі сапраўды, ну неяк без ручкі складана. Ну, кось круцёлка, ну. Всё? Крутиться будзеш? Да ёкарны бабай. Зноў нічага не хапае. Храпавік. Ну, круцёлка. Холера, каб цябе. Ну, не ідзеш і на вуз, так? Так. Вось тут нешта паказвае. Бачыце, злева пытальнічак узнікае. Это тыпу... Ну, мяне не хапае вось гэтай навыка, пэўна. І я, тыпу, не смогу сабраць без гэтага навыка. Глядзі ты як. І тут. О. О. It should be possible to mount this cogwheel on the winch. Хары уже, ну так три часткі сабраў. А як гэта ён падпаліў? О! Ну-ка давайте зараз. Я нават навучыўся. Во. Looks like everything is in its place. All that's left is to try to turn this handle. Круці. Нібыта ён не туды круціць. Ці туды? Damn, туды. I broke it. Ну што за чалавек? Адкуль у цябе рукі растуць? Взяў і паламаў. Так, що там? Ваня, здорово, доброго вечора, пан Руді. Доброго вечора. Цей знак показує, що герой що від срачу... Ха-ха, що це від срачу в гаражі? Такой юкарний бабай. Так, а що це показує? Галочку, що... Так, підсвітим. Бачите? Ні, так не працуе. Типу, святло дапамагае убачыць прадмет, калі я яго ўжо як бы бачу, але не магу ўзяць. А тут все, галочка мне, ну, птушка паказваеш і ўсё. Я паламаў, і што гэта сэнс, які быў ад усей гэтай гісторыі? Без малатка ніяк. І ізалента сіняя пажадана. Дык і што, ўсё? А сюды нельга пераскочыць на той бок. Да, взяў ды паламаў. Ой, аж бок забаліў. Да. Нешта мне падказвае, што тут усё. Ці не. Ну, это ж, пэўна, трос усё ж таки не вяроўка. Не перапаліцца. Ладно, пайшлі, карацей, далей. Well, well. A little mouse has got lost on our turf. You're not only inquisitive, you're also stupid. What gave you the crazy idea to come onto my turf? Здорово. Your turf? That's news to me. For a guy who has no idea, you've been doing a fair bit of poking around. My men saw you staking out the Hawkins warehouse. Is that against the law? I'm no idiot, detective. I'll tell you how things work around here. I decide who comes in and who stays out. And anyone who doesn't respect my rules, I punish them. У меня час на отказ. Is your name Kat? What of it? Maybe we can come to an understanding. Maybe. Or maybe not. Напасть можно было. Фига валить. Get this joker out of here. He might have a little trouble walking on his own.
I'm getting careless. I didn't see that coming. If I want to get into this Пошел warehouse, I'm ворушняк. gonna have to deal with her. Так, где меня кинули? Недалеко меня закинули. Руди живит, а більше Рудинок воспитывать. Да и конечно, это самое. Меня ударило туди, где уже не спотребиться, сподіваюся. Уже, да и хрен з ним это все. Так, да і що, мені тепер до їсти треба розбиратися? Ну, конечно, виховувати, але ж я не грамар назі. Я як пишуть, так і читаю. Я мені головне, щоб ми одного розуміли. Правильно? Здоров, я прийшов говорити. Hey, Mitchell. A drink for our new friend. I owe you. You don't know how to fight, but at least you've got guts. Yeah. Aching guts. Huh. I've got them too. But you don't hear me whining like a pooch who's lost its leash. You didn't back down. Something that I respect. So understand by that. If I catch you again, you'll carry a more permanent reminder of our encounter. Tell me, what brings you to Darkwater? I'm investigating the deaths of the Hawkins family. It's very nice of you to tell me the truth so openly, but it's also really stupid of you. You really don't seem to know the area. Let me give you a little advice. If you want to survive more than a day in this rat hole, avoid talking about them to the first people you meet. Да, каже, ти ж не зрозумів, де знаходишся. Я знаходжуся у комп'ютерній гульні. Мені до лямпочки. Так. I need to get into the Hawkins warehouse. You're out of luck. It's on my turf. It's precisely for that reason that I've come to see you. Are you pulling my leg? Think it over. I've seen what you're capable of. And you didn't miss me. I accept the compliment. Well, I see you're serious. To be honest, as long as it doesn't interfere with my business, I don't care. But I'll go with you, to make sure you don't stick your nose into things that don't concern you. Sounds honest to me. I'm not finished. If I do that for you, if I let you onto our turf to conduct your little affairs, you'll be indebted to me, and I guarantee that I always collect on what I'm owed. Think about it. I help you, you'll owe me a favor in return. Do you accept? Я думаю, что это не самая добрая идея. Я думаю, все-таки тут есть некая вариантность проходжения, правильно? I don't think I'm ready to pay the price. As you wish. But I think you'll be Ну, back. коли вернуся, так вернуся. Коли не здолею на склад неким іншим чином пробраться. Да. Глядите. Это все зачинено. Так, мне тут подсказывают сходить за алкашами поговорить еще раз. Ну, пошли сегодня поговорим. А ты стоять? Ты стоять. Может их можно одно натроить? Well, well, look who's back. Did you miss us? Так, что там? I have an offer that could interest you. We're listening. I need you to keep them busy for a while. You send us to take the punishment while you go quietly about your business. What's in it for us? What would convince you to help me? There's only one thing that'll get us to move. For sure. Bring us something to drink and we'll take care of the bootleggers. Okay. I'll be back. Take your time. We're going nowhere. Можешь не спешаться. Алкаши, мне подается, так не размовляют. Він каже: хлопець, у тебе мало часу, давай. Ну, сходим, зараз купим бутыльку. Правильно? Даже є гроші, я сподіваюся. What can I get you? Let's say I want to buy a bottle from you. Choice is yours. Everything's on sale.
О. What would you say to a deal? Your bottle for А, service. грошей у нас нема, You певно. know what? You seem like a decent sort of guy. Okay, agreed. My cheapest bottle in exchange for a service. Thanks. I'll owe you one. Да, чисто по-расковому, ну. That'll be all for now. Давай, дядька. You can't understand. You're not sailors. It's a sign. Все просто бутыльку. So, have you got what we asked you for? Конечно, на, Look what I've хлопцы, got. берите. О, You're a good guy, you. you good guy. Конечно, good guy. Follow me. Так, давайте заховаємося як-небудь. Ці тут нема. А, тут контрольні кропки. Окей. Cheers, you jackass. I don't feel well. Hey, where are you going? Say that again. I hope for your sake that I didn't Такі смішні ніки. Так, добре. У нас, я думаю, що не так шмат часу. Склад номер 36. Это что? Там? Ён? Схованы? За шифером неким? Let's see. Ну-ка. Я думаю, гэта мы ускрыем. Это ж, певно, сюжетный замок, не? Shoot. I'll have to find Yeah. another way to get in. Да у сенсі. Ёкарный бабай. Лестница. Ну, по лестнице може. Не, ну типу поламатая. Так, это там будуть, певно, стоять, я думаю, що довго. Не подскочить нічого. Якщо атрымліваецца ніякага сэнсу, што я іх адцягнуў, гэта мне тыпу трэба цяпер паспрабаваць зайсці з таго боку, дзе стаіць гэты канстэбль. То гэта ж фігня нейкая. It's no use. The padlock won't give. Ну, як It's no use. А The як padlock вибіць won't можна, give. ні? А, нам треба знайсці чалавека, які дапаможа. Ільга тут. Ой-ой-ой, ребятки. Некая вариантность тут такая довольно высокая. Констебля нас не пустить, да? Больше дверей ніяких нема. Подняться некуды. Тут что-нибудь, не? Не. Ну так и все атрымліваецца. Тут без яшчэ, ну, сапраўды, без яшчэ адной бутылькі не разобраться. Яны там будут стоять, разбираться, да? Можа... You again. I told you to beat it. No need to get worked up. Так, это не хочет со мной размаўляць. Ну, гэта як бы іншы бок склада, правильно? Damn stupid idiots. Forget it. Nobody listens. Там знайсці чалавека, які дапаможа вам зайсці на склад. Ты это что, мужики? You saw what happened with those sailors. Don't hang around here unless you want trouble. It's a little Well, at least something. with that. Это типу перакрылі проход? Таким чынам. Ну, тут так само. Мы типу зарабілі ўсё. У меня есть какие-нибудь предметы, что-нибудь такое. О. А есть какая-нибудь там карта? Нечто.
Так, давайте яшчэ раз туды сходзім. You can't understand. You're not sailors. It's a sign. Гэтаму хреново You don't зрабілася. like our prices. It's gonna cost you a lot more than a bottle. He's stewed to the gills. You'll get nothing out of him. Ой-ой-ой, ребятки. Ну гэта ж не дзверы, гэта не дзверы. Ніякай актыўнасці, нічога. Это тут туды дзверы. Это наверх. Мы могли бы пробраться унутр іншым шляхам. Ну, это там, где краты вот гэтыя мы намагаліся падняць. Тут нічога. Тут таксама можна нейкім чынам прабрацца. Бачыце, якая варыянтнасць. Чу выбіць нельга. Чу не гарыць. It's no use. The padlock won't give. Я думаю, наадварот, яны маглі бы гэта не... Ну, добра. З вами. Карацей, тыпу... Я іх адагнаў, але ж сэнсу ад гэтага не тое, каб шмат. Hey, tell him to calm down. Me? And why would I do that? Так. Рыбак. Може, якого фрица попросить гэтага феяка Get там. it? Nobody listens to us anyway. That's no way Так, to treat an это omen. коп. Oh, yeah. Это не тое. Може, з гэтымі пагаварыць. Здароў, не? Не. Я зразумеў толькі, што ў такіх гульнях трэба ўсё ўкладваць у адну характарыстыку, бо інакш ты не зробіш нічога. Дарэчы. You're back again. Ну я. What can I do for you? Apparently, the bootleggers don't want anyone hanging around the warehouses. They're part of the private property I mentioned earlier. And yet the place looks abandoned. Why guard the entrance? As a precaution, I suppose. All the warehouses are more or less interconnected by old sewers. You mean that there's a way to go from one to the other by tunnel? I couldn't tell you if it's still the case today for all the warehouses on the island, but I think I can imagine what you've got in mind. You can always visit them if you're not the claustrophobic type. Так, что я не задумался про канализацию сказал, да? I shall be on my way. So come back and see me when you've got something new. Окей. Угу. Ну, пошли ў баруху зойдзем яшчэ. Ну шо вы, челікі? Здорово, здорово. Ніхто не хоча мне там дзверы дамкнуць. О, бро, да гэтага алкаша, не? Не. Так, мы тут были. Это психичные. Do you like our song? We may. That's true. Так, ну мы это размовляли. Ту-ту-ту. I heard the Hawkins family. An old family. Ну это мы размовляли. It's your пропущу. I bid you farewell. Good night. So long. Так, і зноў мы тутака. Пачакайце. Я пакуль не хачу ісці да яе. Типа праз каналізацыю бачыце, да? Но зноў-такі мы ж там паламалі ўсё. Это вось тут мы маглі бы прайсці праз каналізацыю на іншы ўваход, але тыпу мы тут нешта паламалі. Што мы тут паламаць маглі? Холера, каб вас. Караце, я зараз яшчэ тут крыху палажу. І калі не, тады пойдзем да цёткі.
Зараз я ще раз там може покрутити що-небудь можна, може там. І воно не кончатково зламалося. Ні. Кончатково, походу, все ж таки. Да, ймовірно, все ж таки прийдеться йти до тітки. Типу тут усё. Эх, тетка перемогла нас. Ні? Ніяк. Ніяк. Ну, ми довго трималися. Hey, Mitchell. A drink for our new. I owe you. Yeah. You didn't undersell me. Говорили. I'm investigating the... It's very nice, but it's all. Let me give you a few ones. I need to get into the Hawkins warehouse. You're out of luck. It's on my turf. It's precisely for that. Are you pulling my... Так, вона така та-та-та-та-та-та. Think it over. I've seen... And you... I accept the Coel, to be honest, but I'll go with you. Sounds honest to me. I'm not. If I do, you'll be in, and I can't think about... Придется быть ее Do I а have a мы choice? возьмем излиняем и не будем we ничего always have one, делать. detective. Follow me. Nobody questions your authority here. I was given to believe that Fitzroy stood up to you. That dope tried to save face in front of his sailors. They revere their brave captain as they do their old statues. But sooner or later, all statues get buried in bird shit. Вас так само раздражняє у гульнях, And что the police? коли йдуть ці They do розмови, nothing to stop you? ти тип The худший, local ти типа cops? повільні за її. The cops drink like сунешся. everyone else, sweetheart. They know where their interests lie. Apart from that pig-headed Bradley. I don't know whether to admire his stubbornness or to have pity on him. Nobody listens to us anyway. That's no way to treat an omen. Oh, yeah. Я сподіваюся, я на це саме мне двері там відчинять. Understand, you're not sailors. It's a sign. Іди ми глядім на осадок. It's fine. He's with me. Okay. Я сподіваюся, у яї є ключ. Бо у мене ключа нема. Ми вже висвітлили це. Добре, я ось набив Baldur's Gate, погоди кому. Хто мені відкаже, коли я все ж таки погуляю? У мене для тебе новини. У мене так само Baldur's Gate є, коли я його пройду. Артем, потім для порівняння поспробуй погуляти у The That's how Sinking it's done. City. Do I still need to hold your hand? Or do you think you'll get by on your own now? Don't overdo it. Good. In that case, I'll leave you. I've done enough mothering for now. Катюха Бейкер. Все, она нам дверь чинила. Ugh, this place stinks. Ну, пройшли. What is the connection between this place and the Sarah Hawkins case? Так отрывливается все ж таки. Натисните две мышки. И что это такое? О, нам зараз буде. Мне что убачим? Место злочинства. Who has enough money to buy painkillers, but stays in a place like this? Так что я хотел сказать, дык яна атрымліваецца хутчэй за ўсё не мае дачынення да смерці Хокінсаў, таму што яна сюды проста ўзяла і пусціла. Не? Ці гэта нейкая много хадоў ачка? It smells as bad as it looks. Can't sleep. I know how that feels. The glass is shattered, like someone smashed it. Was it before or after the removal of these bandages?
Хто там? Люстерка розмолотив. Is this one of Sarah Hawkins' paintings? Ти почекаєш, я ще не вийшов. What is this picture of Charles and Sarah Hawkins doing here? Ти лежав. З фоткою. Так може фотку забереш, ні? Все. Да улики, а фотку? Не будешь брать? Ну, Нікі, ти такий собі детектив. Я не зрозумів, що таке що. Ну, прийшли. Ну, нехто тут розмолотив люстерка, ну, тут є ще картина Хокінса. Ну, так це ж склад Хокінсов, правильно? Ну, якби. Не дивно, що тут і лежать речі Хокінсов. Someone has settled in here. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in there? You! Don't move! You again. А чому я не I вийшов told you to просто stay away пасть from this двері? warehouse. Да о! Нет, это психология. У меня психология низкий уровень. Ну, It's добро. clear that you knew the victims. I'm sorry to dig up bad memories. I can still see the poor child lying burned on the floor of their drawing room. We had to tear him off. The marks must still be there. They're in my mind anyway. It's horrendous. I'm going to need your experience to bring him justice, Officer Bradley. Can you explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I know it. It was in the Hawkins mansion when we came to investigate the fire. So you confirm that it was removed from the crime scene. Interesting. I'd like to go and see the mansion now. Of course. You want to go back along his trail? I'd like to understand how this painting made it to here. Come on. My car's parked down the way. Andrews, would you please shut the door? Это не я иду, конечно. Open your eyes, damn it. This guy went right under your nose. God damn it. Her again. This case has nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Too bad you're too fat to see them down there. Come on, keep the smile. You don't want to force me to widen it. Okay, I get it. Can we go to the mansion now? I thought I'd straightened you out, mister. I am disappointed, but we'll meet again. Я не розумію, Is it так far? чого вона Mansion. роззловалася на мене. Типу, я тобою розчарована у Look сенсі. behind you, at the top of the ridge. You see the building? That's the Hawkins mansion. Come on, we got some driving to do. Драмы нагнали, конечно, будь здоров на маёнтак. Чому його зуби люмінесцентні? Вони люмінесцентні, а не уставні. Ну... Я тобою так само розчарований. Ці наші герої, і на мента, і на Нікі обидва, це саме, моцно, конечно, покарамжені. А, гэта, напэўна, гэты Сэмюэл Саймон ці хто, ён же говорыў, што там нейкі хрен прыглядае за Well, маёнткам. here we are, Hawkins mansion.
place has been abandoned since the fire. Бля, There's ну, only old конечно, Winchester in Тихара, his hut. конечно, будь здоров. Так, это я не могу запытать. Так. Так, я не зрозумів. Чому нічого не можу вибрати? Є натискати? Your partner, Andrews. Так, warned это me мишкой against натискав, а зараз You натискайте managed to Є. get something out of that bum? I'll end up asking you for advice. him. He talks too much. He Ну що, inferred that old лучше Silas нафарбоване, was поглядіть на slightly його. unhinged. That's not far off the mark, I suppose. But kinda unfair at the same time. You know, Silas Winchester has been working for the Hawkins family as far back as I can remember. Charles was like a son to him. The day of the fire, he lost his whole family. So he's got nowhere to go. And, as you'll see, in a way he's still watching over them. Is there anything else you want to ask me? Or do you want to go up there? Ой-ой-ой. Ну ось, не можу вже натиснути, тільки Є. I prefer to be prepared if there's going to be trouble. It's a wise attitude. But apart from old Silas and some rotten floorboards, there's nothing to worry about. Could he be Ну, a він problem? максимально криповий Strictly чел. speaking, he ain't dangerous. But since the tragedy, he's been a little touched. Though he's a remarkably sturdy man, given his age. A true force of nature. A sad old man doesn't worry me. Ха-ха, сумні дяди мене If не you don't want to пугають. listen to my advice, we might as well go. Right? Ну погнали, каратей. Ти мені тут, певно, Night falls quickly не розповідаєш чогось And I want to be able to цікавого. see when we arrive. I'll go with you. If only to reassure Silas. Ось гляжу на тебе, Руді, не можу нарадуватися. Така уже бусина. Ну, дякую. Так, ну, погнали, він каже, Why пойду not? з вами. You can help. Right. Let's go. Let's go. Ходить він уже хреновато. А чому ми туди йдемо? Мені... А, там, напевно, уваход. Це я у присідку, каб хоча б хуткость більш-менш відповідала його хуткості. Тут у вас ветрено. Да, ну такий крипувенький, конечно, майонташек. Дякую. Приволок. А, это... А тут только яны жили эти, что больше могилок нема. Чарльз Хокинс, 1924. Сара Хокинс. The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. Гуляю за детектива Карлика. Someone must really hate Charles Hawkins. I told you. Клетки поразбивал. Silas Winchester is still watching over the Hawkins family. I must say, it's pretty gloomy. So, Detective, does this place inspire any thoughts? Ну, ну... Do you know if Charles Hawkins had any enemies? Not to our knowledge. He was a well-respected personality on the island. I don't understand. Silas would never have let such a thing happen. Mm-hmm. Why were they buried here? I was given to believe that it was Charles Hawkins' wish. Strange idea. I imagine Webster wasn't too pleased. Mrs. Hawkins' father? It's said that he's devastated. Let's go to the mansion. Наговорили. Please give me a minute. Типу... I didn't expect to set foot back here after the burial. What kind of deranged individual would defile this sanctuary? And steal a burnt painting? Poor I don't see kid. Silas doing such a thing.
let alone allowing it. Even that broad baker is above that. Lord, have pity on this poor family. Ну, зрозуміло, типу, те саме, як його, Чарльз сказав, каб їх тут поховали, нехто приглядає за їх могилками за хатою, те Семюел, там, Вінчестер ніки, Дін і Сем Вінчестери, один з їх, ось, і нехто розбурив кветки на могилках Чарльза. Все, я все розібрався, можна, що ми робимо? Пошли. Чоловік з пригожим тваром. Все? Давайте я ще раз побігу, бо щоб не було такої ситуації, що я зараз схожу на майонток і окажеться, що мені ще треба з ним поговорити. Все? Ви з собою поговорили? The caretaker takes great care of these graves. The caretaker takes... Caretaker. Someone must... Все, я все тут понатискав. Так. А Люська прийшла. Все понатискав. Все, я пішов. Усё, коп. Будешь тут только один тусоваться. На могилках. Ну, я же сказал, правда, что, типу, дай мне пару хвилин, я тут не думаю, что я сюда пройду. Бачите, ніки. О, гуня захована. Цудовно. Ну, тут хоть, может быть, ніки уже это пойде. Экшончик. Жудики-пудики. I'll have to find another entrance. Ну так, это не выглядает как место, где бы мы могли пройти. А ну-ка там не каркать. Тут мы не перескочим. Наш герой вогуле ничего не умеет. Добре, хоть присесть може. Так, стульчики. Добре. Тут их терраса была. This entrance is still in use. Мент повинен был з нами пойти, каб... You are trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with rubble like you? We gut them. Dump them into the ocean. Зараз коп з'явиться. Ну, висмоктаний момент. You're Mr. Winchester. Lower that axe. And let's talk calmly. I'll show you how we have it out on Darkwater. Sarah Hawkins' father sent me here to investigate the death of his daughter. Webster, huh? I understand how he feels. But me? I want the dead to rest in peace. And that means kicking the ass of gumshoes like you. Why would you not want me to help understand what happened here? I've got nothing to hide. Tell me what you're doing here. And no baloney. The police report describes a domestic accident. But Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case. Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace. He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started. The mansion isn't safe. You would break your neck as sure as you're trying my patience right now. That's why you barricaded the entrance. That's right. And this door? It's locked. And I make sure it stays that way. Так, это что, добрать его, или что? No one lives in the mansion, and you don't take care of it anymore. If you have a good reason to be here, I'm listening. There's vermin. I keep an eye out. Vermin? Yeah, that's it, vermin. Right. This is what we're going to do. I go inside, and I promise that I'll hunt vermin. Okay with you? I'm not sure. If there's nothing else to fear, you can give me that key. Right. Take the key and do what you have to do. Go on, then. Just to get rid of you. Let's see what more I can learn from this mansion. Ну, крыха таки нелогичный был момент, тому что мент от початку сказал, я пойду с тобой для того, каб этому самому Сэмюэлу, этому Винчестеру потлумачить, кто мы и что мы тут робим.
І замест гэтага ён кажа, я пастаю на могілках пару хвілін, дай мне пару хвілін, і наш герой без копа ідзе знаёміцца з гэтым самым Вінчэстером. Ну, як бы я думаю, што... О, і коп ужо тут, бачыш, што бок коп павінен быў быць прадухіліць гэту сітуацыю па логіцы нармальнай, сюжэтнай, але тады б у нас не было гэтай сітуацыі. Now that you've finished your fun and games with Silas, we can perhaps inspect the mansion. You're right. Let's go. Дык шо, ўсё, мы туды можам пайсці ўнутр, так? Прыйдзецца тут, канешне, пабоўтацца. Я ўжо бачу. Там, пэўна, якія-небудзь яшчэ старыя могілкі, яшчэ што-небудзь. Ну. Let's take a look inside. I'm with you. With you. Що там? А мы пірат з адной ногой, чаму мы не можам скакаць? Ну, так. Пэўна, гэта наша там, это самая была культя. Як она там правильно называется? Зараз дядька махне сякіры і будзе одна нога. Там такая сякіра, я тебе скажу, що... Follow me. Так, гульня захавана, гадзіна 59. Слухайте, я думаю, што гэта можа, в прынцыпе, на сёння і прыпыніцца. Я не скажу, што я ў захапленні. Каб я гэта было не пад стрым, я бы, пэўна, уже даўно бы выключыў. Такі чалавек, як кажуць. Але ж, калі пад стрым, дык можна і прайсці, да, тыпу гісторыю даведацца, чым гэта гісторыя скончыцца. Не, нейкія цікавыя моманты ёсць, просто калі б адзін бы гуляў, ведаце, без стрыма, без нейкага павязку, ўжо там, што раз уже стрым уже распачаўся, ўжо трэба дайсці, хоць і да яго нейкага фінала, адну стрыма. Таму ўжо не гуляеш далей. Адзін, я думаю, што я б ужо недзе там ужо бы у горадзе уже напружыўся ад хады. Але ж это самае. Ну чаму запошні, не запошні, даволі нормально, просто што не супер захапляе, канешне, але паглядзець, у прынцыпе, можна, чым у нас кончыцца. Она недоўгая, адносна недоўгая, там нешта каля да 10 гадзін, я пагляджу яшчэ у цірнетах, каб не это самае, калена на 20 гадзін, дык дакладна тады мы не будем. Так, о, мне крычаць на мяне. Крычаць. Каб я не забыўся, ты самы. Рейд. Давайте. Я не забуду рейд. Рейд гэта для твічоўскіх. Тыя, хто ютубаўскія, усё. Ад вас ніякага рейда, а вось тыя, хто на твічы, з тымі мы можам зладзіць рейд. Рейд это такая штуковіна, калі мы зараз просто перанакіруемся на іншы стрым, іншага беларускага блогера, які стрыміць стрымера усе разам. Можа, каму-небудзь будзе цікава. Усе разам. Так, што ёсць? У мяне паказвае, што толькі зараз Шахраэль адзін, і ўсё. Ну, у мяне з майго спіса толькі Шахраэль бачу. Пайшлі да каточка. Так, заходзім. Панель кіравання. Цэлае это самае. Дайце мне 1 хвіліну. 1 хвіліну. Канал рейда. Ну, каточек там нешта робіць. І мы да яго ўжо 30 хвілін, то нешта там... Гульня апошні час менавіта з нейкай працай. Так, все, націскаем. Я думаю, що ён... А все, там націснуце, што далучаецеся, не далучаецеся. Ну все, усім вялікі дзякуй, прыходзьце, імаверна, можа заўтра пагуляем, можа і ў дзень заўтра пагуляем. Як будзе ў мяне настрой, так мы і запусцімся. Ну, то, што стрым будзе, будзем гуляць, просто не ведаю, ці днём, ці ўвечары. А можа і днём у адно, увечары у іншае.
тут як карта ляжа, ці буду робити відео на основний канал, так само тому, що вже треба робити. Все, усім велике дякую, дякую велике спонсорам на Patreon, що допомагається спонсорам на основному каналі YouTube, і усім тим, хто був у чаті, хто писав, хто проявляв активність і тут у Твічі, і тут у YouTube. Все, усім велике дякую і пересовуємося на інший канал. Так, я не натиснуть, не натиснуть.